У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў серады 8 студзеня. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэты час. Праз амаль 2 гады невядомасці рэжым Лукашэнкі паказаў палітычнага вязня Віктара Бабарыку. Фота і відэа з наваполацкай калоніі апублікаваў Роман Пратасевіч. На відэа значна схуднелы і візуальна састарэлы Бабарыка ў турэмнай робе з жоўтую гэтак званую экстрэмісткаю біркаю. Пратасевіч апавядае, што перадаў палітыку інфармацыю ад родных і запісаў ягоныя словы ў адказ. Частку звароту Бабарыкі да сям'і Пратасевіч апублікаваў у сваім тэлеграм-канале. Рэжым інкамунікада ў дачыненні Віктара Бабарыкі ўвялі прыкладна з лютага 2023 года. Тады да палітычнага вязня перасталі пускаць адваката. Ягоныя родныя і блізкія перасталі атрымліваць пра Бабарыку хоць нейкую інфармацыю. У красавіку таго ж года стала вядома, што палітыка змяшчалі ў шпіталь у стане сярэдняй цяжкасці. Інфармацыю пра далейшы лёс і стан вязня ад грамадскасці хавалі. Былы банкір Віктар Бабарыка ў траўні 2020 года выказаў жаданне паспаборнічаць з Лукашэнкам за прэзідэнцкую пасаду. Праз месяц яго разам з сынам Эдуардам арыштавалі сілавікі, а праз год асудзілі да 14 гадоў калоніі. Калапс на мяжы з Польшаю пасля навагодніх святаў. На сённяшнюю раніцу магчымасці выехаць у еўрапейскі звяз на адзіным дзейным пункце Берасце-Тэрэсполь чакалі каля 2400 прыватных аўтаў і паўсотні пасажырскіх аўтобусаў. Беларускі дзяржаўны памежны камітэт у шматкіламетровых чэргах вінаваціць польскі бок. Там сцвярджаюць, што польскія памежнікі за сотні прапусцілі толькі траціну аўтаў ад нормы. Святлана Ціхановская распачынае 3-дзённы візіт у Польшу. У праграме дэмакратычнай лідаркі сярод іншага сустрэчы з польскімі палітыкамі, у тым ліку прэзідэнтам Анджэем Дудам, прэм'ерам Дональдам Тускам і кіраўніком МЗС Радославам Сікорскім. Таксама запланаваныя слуханні ў сейме з нагоды сітуацыі ў Беларусі і сустрэча з беларускаю дыяспараю Варшавы. Сапраўдны паветраны флот з беларускую кантрабандаю цягам сотняў удалося выявіць літоўскім памежнікам. 8 метэазондаў з беларускімі цыгарэтамі прызямліліся на поўдні краіны ў Друскінінкайскім і Варэнскім муніцыпалітэтах. Яны перавозілі сумарна 10 900 пачак беларускіх тытунёвых вырабаў. Кожная з прыладаў мела GPS-навігацыю. Па падазрэнні ва ўдзеле ў схеме кантрабанды затрымалі 5 грамадзянаў Літвы. Каб заставацца ў курсе падзеяў, чытайце Белсат у Тэлеграм. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код, дзякуючы якому вы патрапіце на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся на тэлеграм-канал Белсату, калі для вас гэта бяспечна. Таксама раю не забывацца на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, але зноў-такі бяспека перш за ўсё. 64 беспілотнікі былі выпушчаныя расійскімі войскамі за ноч па тэрыторыі Украіны. Цягам атакі як мінімум адзін з гэтых дронаў зайшоў на тэрыторыю нашай краіны. Паводле штабу паветраных сілаў Украіны збіць удалося 41 беспілотнік. Яшчэ 22, у асноўным гэта дроны-прынады, зніклі з радараў. У Кіеўскай вобласці расійскі дрон пашкодзіў прыватны будынак. Пра пацярпелых не паведамляюць. Артылерыйскіх удараў расейцаў зазналі таксама памежная Сумская вобласць і Нікапольскі раён Днепрапетроўскай вобласці. Раніцаю па ўсёй тэрыторыі Украіны зноў аб'явілі паветраную трывогу з прычыны ўзлёту расійскіх знішчальнікаў МіГ-31, якія могуць несці ракеты «Кінжал». Уначы беспілотнікі атакавалі таксама і расійскія гарады Саратаў і Энгельс. Пад ударам паліўная інфраструктура і вайсковыя аб'екты. Улады рэгіёну пацвердзілі атаку, паведаміўшы аб пашкоджаннях на неназваным прамысловым прадпрыемстве. Мясцовыя жыхары тым часам публікуюць відэа пажару ў раёне мясцовай нафтабазы. Короче, ебан ребята. Вон она горит. Безобидный городок, на. Ух, только что сбили. Ой, извиняюсь за матман. Яшчэ адной мэтаю атакі мог быць вайсковы аэрадром непадалёк Энгельсу. Там базуюцца расійскія стратэгічныя бамбавальнікі. Гэтая база ўжо не раз станавілася мэтаю удараў БПЛА. Агулам расійскае міністэрства абароны справаздачылася аб збіцці 32 беспілотнікаў гэтай ноччу над рознымі рэгіёнамі Расіі. У амерыканскім Лос-Анджелесе аб'явілі надзвычайнае становішча з прычыны маштабных лясных пажараў. Пад пагрозаю маёмасць галівудскіх зорак.
Абшар, ахоплены полымем, імкліва пашыраецца з прычыны сухога і ветранага надвор'я. Плошча пажару ўжо набліжаецца да 1200 гектараў. З раёну ўзгарання эвакуявалі звыш за 30 тысячаў асобаў. Каля 100 тысяч чалавек засталіся без электрычнасці. Полымя ўжо знішчыла некалькі раскошных асабнякоў і камерцыйных будынкаў. Пад пагрозаю знішчэння дамы Дженніфер Эністон, Брэдлі Купера і Тома Хэнкса. Пра пацярпелых пакуль не паведамляюць. Метэаролагі прагназуюць, што пажаранебяспечнае надвор'е працягнецца ў рэгіёне цягам бліжэйшых 2 дзён. І гэта была апошняя інфармацыя ў сённяшнім выданні. Падрабязней пра галоўныя падзеі дня з каментарамі ды аналітыкаю апавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.